вічно в смутку і в журбі, дай нам спасу свого Сина, щиро просим ми Тябі. Каб не быть нам за провины, вечно в смутку и в журбі, дай нам спасу свого Сина, щиро просим ми Тябі. Приди, приди, Еммануїл, рятуй народ, що всього згубив, що на вигнанні сльози лє, покуль ратунок Бог спошли. Приди, приди, Еммануїл, спав свой народ от темных сил. Приди, отвечный царь царов, как звольнить нас от калайданов, поднять с грохотой глыбелени, застаться с нами во все дни. Приди, приди, Эммануил, спал свой народ от темных сил. Приди,
сникне зло, Твою премудрость дай спознать и вечно у Тебе дремать. Приди, Иммануил, спал свой народ от темных сил. Світ наша миті, чистия роси, Спасу святого, дайте небеси, гнев отведи свой, от людей умани, как подремали, хребу дарований. Світ наша миті, чистия роси, Спасу святого, дайте небеси, глянь на тяжкие наших сердцах раны, дай нам того, кто має быть посланный. Світ наша миті, чистия роси, Спасу святого, дайте небеси, люду сутешься, ты забудь неволю, Господа греху, выйдешь ты на волю. Світ наша миті, чистия роси, Спасу святого, дайте небеси, словно святого, найчистейшей мати, с молца выходить, как нас радовать.
Тебе узвыси, она прославлена, словами, что почула Данила, благословленной ты была названа, будь привитана. Тишишься, манна, ты дарами с неба, Бог тебе ими одарил без мири, ласкою сяешь, той, что отримана от Бога Пана. Во ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм. Дорогі брати і сестри, сьогодні Костьол відзначає урочистість беззаганного зачаття Найсвятішої Панни Марії. Інтенція цієї святої мши. Просим милосердного Бога в пробаченні грехов для Івана і области доброї смерті для його. Просим так само Божого володарства для Марії 6 місяців після смерті, за Ярослава і Станіслава. Нехай Христос Пан одарить їх радістю життя вічного. Перепросим Бога за наши грехи, как мы с чистым сердцем могли изложить эту наисвятейшую ахвяру. Споведаюся Богу Всемогутному и вам, брати. І сестри, що зграшив я вельми думкою, словом, учинком і занедбанням. Моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня, да Пана Бога наш. Нехай змилується над нами Бог Усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амин. Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Христе, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами, Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишинях Богу, а на землі супокой людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, для великой хвалы Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Отче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Иисус Христе, Пане Боже, баранко Божий, Сине Отця, який береш на себе грехи світу, змилуйся над нами, який береш на себе грехи світу, прийми моління нашої, який сидиш праворуч Отця, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищий, Ісус Христе, з Духом Святим у
спрашаючи ти про беззаганное зачатие, Найсвятейшей Панны Марии подрихтовал годное место пребывания для своего Сына, и праз будучие заслуги смерти Христа заховал яе, от усялякого граху, дякуючи, Є заступництво дозволі нам прийти до Тебе з чистим серцем, праз Пана нашого Єсуса Христа, Твоего Сина, який з Тобою живе, і володарить у єдності Духа Святого Бог, праз усе веки вечные. Аминь. Сдайте. Читання книги «Буття». Калі ж Адам з'їв з древа, покликав пан Бог Адама і сказав йому: «Де ти?» Ён адказав: «Я почув голос твой у раї і спалохався, бо голий я, і сховався». Сказав Бог: «Хто сказав тобі, що ти голий? Може, їв ти з древа, з якого я заборонив тобі їсти?» Адам сказав: «Жанчина, якою дав ти мені, яна дала мені, і їв я». І сказав пан Бог жанчині: «Чому ти гэта зробила?» Яна сказала: «Жмей падманув мяне, і ела я». Тады сказаў пан Бог змею: «За тое, што ты зрабіў гэта, ты пракляты паміж усімі жывёламі і паміж усімі звярамі палявымі. На жываце сваім поўзаць будзеш, і пыл будзеш есці праз усе дні жыцця свайго. Устанаўлю варожасць паміж табою і паміж жанчынаю, і паміж патомствам тваім, і паміж яе патомствам. Яно сатрэ табе галаву, а ты сатрэш яго пяту». І назваў Адам жонку сваю Евай, бо яна маці ўсіх жывых. Гэта Слово Божае. Дякуем Пану Богу. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Йому допомогла його пробиться, і його святое плечо. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Показав Пан своє славлення перед очима народов, объявив свою справедливость, успомнив про свою верность и милосердность для дому Израиля. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Убачили всі межі землі збавлення Бога нашого. Ускликайте Пану вся земля, радуйтесь, спявайте и грагайте. Спявайте Пану новую песню, бо ён учинив цуди. Читання послання святого апостола Павла до Ефесцев. Браты, благословленный Бог и Отец Пана нашего Иисуса Христа, який благословил нас у Христе усяким духовным благословением на небесах, бо Он выбрал нас у им перед створением свету, как мы были святыми и беззаганными перед им у любови. Ён предвизначил нас для усыновления праз Иисуса Христа, поводле уподобания своей воли, дзеля хвалы своей прославленной ласки, якою Ён одарил нас во умилованным. У им мы стали удельниками, будучи предвизначенными отповедно задуме того, кто, здійсняє усё поводле намеру воли своей,
каб мы, якія раней спадзяваліся на Хрыста, былі на пахвалу ягонай славы. Гэта Слова Божае. Дякуємо Пану Богу. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Вітай, Марія, повної ласки, Пан з тобою, благословенная ты більше чинами. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. Читання Святого Євангелія поводле Луки. Хвала Тобі, Пані. У той час Бог послав аньола Гавриэля в город Галілейський, який називався Назарет, до дєви, зарученої з мужем по імені Юзеф з дому Давіда, ім'я дєви Марія. Аньол, увайшовши до її, сказав: «Вітай, повної ласки, Пан з тобою». Яна збентежилася від слова ягоних і розважала, що це за привітання. І сказав їй аньол: «Не бойся, Марія, бо знайшла ти ласку у Пана. І ось зачнеш во улонні своїм і народиш сина, і даси йому ім'я Єзус. І він буде великий, буде названий сином Найвищейшого, і дасть йому Пан Бог трон Давіда, батьки ягоного. І володарить буде над домом Якуба вічно, і володарство його не буде конца». А Марія сказала аньолу: «Як станеться це, коли я мужа не ведаю?» Аньол сказав їй у отказ: «Дух Святий сиде на тебе, і моц Найвищейшого ахине тебе тому, і народжене святое буде названа Сином Божим. Ось і Альжбета, своячка твоя, і вона зачала сина у старості своєї, і ось уже на 6-му місяці тая, якою називали безплодною, бо для Бога нема нічого немагчимого». Тоді Марія сказала: «Ось я, слуга Пана, нехай мені станеться поводле Твоего слова». І одійшов від її аньол. Гета слово Пана. Хвала Тобі, Христе. Дорогие браты и сестры, мы послухали Евангелие, послухали, что нам Христос говорить, что нам Пан Бог до нас промовляє про старий, про новий заповіт. Ми прослухали все это. Для чого ми это слухали і чому ми это робили? Потому что мы верим у Бога. Вера у Бога заключается на тем, как мы слухали, что каже Иисус Христос. Раз верим, что Иисус Христос был, раз верим, что Иисус Христос існував на этой земле и говорил это слово, мы верим усему, что говорит Иисус Христос. Часами дивно, сярод верников бывает такое здарение, что хочуть, как им доказали тое ці іншае. Коли Иисус Христос нам говорить, як есть, что мы хотим еще почуть? Некое доказательство. От кого оно походит? Что значит довод, некие доказательства? Пусть, что Панна Мария беззаганно зачатая. Мы это чуем у Евангелии неодноразово. Мы знаем життя Божие, мы ведаем, что для Бога нема нічого немагчимого. Мы ведаем, что Бог предвизначив Найсвятейшую Богородицу для того, каб з неї народився Иисус Христос, Сын Божий. И для нас это повинно быть достатково для того, чтобы было далей. И мы сомневаться у нечем іншим, у дальнейшем нашем житті, у нашей вызнаванной вере не повинны. Так робили наши колисті продки. Мы можем говорить, что они много не знали, что они были, может, неграмотные, те, что-нибудь. Поважанные, коли читаю литературу 19 століття, в Столбцах неграмотных людей было меньше, чем сегодня. Может, сегодня не умеют писать, читать, бо сидят только у компьютера. А тогда почти 100% была грамотность. Может, у вёсках было трохи неграмотных.
але ў столбцы гарадкі ўсе тут і гарады, і такія пасёлкі, дзе былі асабліва школы, людзі стараліся вучыцца. Дзеці стараліся вучыцца, в асноўном грамотныя былі ўсе. І поэтому мы сёння скажам, што вось нейкі слой, ці людзі былі неграмотныя, не верылі, яны слухалі толькі, хто хацеў пазнаць, заўсёды пазнаваў. Бога чытаў, пра Бога чыталі Святое Пісанне. Я памятаю, апавядалі, што пасля вайны, вось гэтае апошняе, бо людзі апавядалі, людзі жылі, гаварылі, сабіраліся, чыталі Пісанне, Біблію чыталі. Не было Бібліі многа, але сабіраліся і чыталі. Я тую Біблію маю, якую чыталі Біблія, якую чыталі ў вёсцы з пачатку 19 стагоддзя, у 1900 чыталі гэту Біблію. Вось, поэтому сказаць, што людзі неграмотныя былі, ведалі Пісанне, ведалі ўсё, тое, што ім трэба было, ведалі. Так, прыходзілі да касцёла, маліліся. Святая імша была на лацінскай мове, чытанні былі на польскай мове, людзі разумелі. Напэўна, тады больш грамотнейшыя, больш моваў ведалі. Сёння толькі, на жаль, у Беларусі скора толькі будуць ведаць расейскую, мы будзем гаварыць і пустату, такую больш не тавось прыводзяць людзей у такое, можам сказаць, тут прыводзяць людзей цемрашальства, каб больш не зналі. Каб сёння дзіця па-беларуску яму гавары, но стаіць як дуб, не разумее нічога. Бабуля чамусьці там тоже выпендрываецца, перад ім шукае рускія словы, каб хаця па-руску яму што-нибудь сказаць, каб неграмотная была, каб больш неграмотна, каб знала толькі одну мову, одну. Гэта не там, а где-то для чаго. Чым больш чалавек ведае, тым больш развіваецца, мае доступ. Знаючы беларускую, можаш пазнаць польскую, можаш пазнаць іншыя мовы, можаш пазнаць іншыя, глыбей, лепей, троху разумець, чалавек разумее. Паважаныя, гэта вось тут цемрашальства ідзе, вось тут сапраўднае цемрашальства. Калі чалавек не пазнае, не можа мець такого способу камунікацыі паміж іншымі. Тут, паважаныя, мы павінны задумацца над гэтай сітуацыяй, у чым справа. Дык вось, людзі прыходзілі, людзі маліліся, людзі верылі, што святая імша – гэта вялікая таямніца. Хоць яны не разумелі, яны прабывалі ў касцёле, маліліся і час, і 2, і 3 часа ў касцёле маліліся. Вы, напэўна, былі яшчэ маленькімі, як бабулі вас вадзілі ў дзіраўную ў касцёл, ці ў які Рубяжэвічы, сколькі там трэба было прасядзець у тым касцёле часоў, пакуль імша закончыцца, пакуль тое, пакуль, як расказвалі ў Вішневе мне, пакуль ксёндз усіх павянчае, паспавядае, пахрысціць, імшу адправіць. І гэта вот, і там, і 2 часа, і 3 часа, і паўдня, говорить, мы шлюб поехали браць, як поехали ў 9, то вярнуліся ў час. І то яшчэ нам павязло, хутка адбылося ўсё. Вот. І ніхто там не плакаў, што гарэлка стыне, ці што яшчэ, ці дзе-то там яшчэ, ўсё разумелі, без ніякай праблемы. Чалавек не спяшаўся. Все не спяшаюцца кудысьці, а трэба камімша, хаця каб 40 минут, там это, вот, там троху спакойна. Прыйшлі да касцёла, як Христос заўсёды говорил, хаця час пабудзьце ў касцёле. Раз вы прыйшлі на малітву, хоць час пабудзьце. Чаму не пабылі, хоць час са мною пабудзьце? Сам Христос сказаў, хоць час пабудзьце. Вось гэта вось спакойна, хоць час пабудзем тут у прысутнасці Езуса Христа. Набярэмся гэтага сонца праўды, загарым, і вы бачыце, што так скажу, перад найсвяцейшым сакраментам. Найсвяцейшы сакрамент нас трошачкі дасць загару такога духоўнага для кожнага з нас. Вось прысутнасць святых абразоў, прысутнасць у другім свеце, прысутнасць поза тымі клопатамі, якіх так выше крышы яшчэ самі сабе робім гэтых клопатаў. А потом говорим, мы не можем рады дать з гэтага, ці з гэтага, ці з гэтага. Так, без дела сядзець тоже не трэба. Але мы ведаем, што не ўсё ў гэтым жыцці мы можам зрабіць. Робім, сколькі можам, як можам. Хто больш, хто менш стараецца зрабіць можа. Але спакойна жывём, дастойна як чалавек, дастойна жывём як, не ведаю, як чалавек, не толькі проста, але як хрысціянін, як чалавек. Верым у Бога, верым всяму тому, што нам
Иисус Христос сказал у Святым Писании. Не стараемся Бога доказать для себя. Раз мы поверили у Бога, слухаем Святое Писание, для нас это достатково. Вера, добрые учинки, сказано так, вось, не выдумываем, что а як это вот так вот будет, а як это вот так вот будет. Есть дороги простые. Мы вчера читали у Святым Писании, у Евангелии, что дороги простые должны наши быть, не выкрантастые, не закрученные, что мы повинны выкрутить. Перед Богом мы будем простые, перед Богом мы не выкрутимся, то можем перед человеком выкрутиться. Вот человек, и тот человек кожний раз умеє бачить, як викручується хто-нибудь, ви ж теж бачите, як хто вас там трошечки крутить, обкручує. Человек розуміє, що обманывають. Ну, так, часами дає махчимость, щоб чоловік пообманував. Ну, може, йому легче від этого буде, пообманує трошечки. Ну, хай пообманує трохи. А чоловік уже думає, от обманув. Ну, а кого обманув в сутності? Сам себе. Сам себе. Поэтому, поважаныя, вера ў Бога, гэта вера не сляпая, але вера, мы пазнаем Бога праз чыта, бо мы верым Яму ўсё, што напісана, гэта ёсць сапраўды. Бо Христос сказаў таксама, неба і зямля прамінуць, але кожная косачка, кожная маленькая букаўка у Пісанні збудзецца. Мы верым усяму, што сказаў Христос. І што нам трэба яшчэ там глядзець, зазіраць недзе, ці што? Мы верим, что Матка Божа беззаганна зачатая. Это что значит, что не мае на себе плямы першароднага граху, а ніякага учынковага граху. І дьявол найбольш гэтага боится, найбольш ненавидеть у Матцы Божией, нават яе імя боится вымовить, промовить яе імя. Ён найбольш боится вось гэтага і беззаганнага зачаття, бо ён не мае аніякага дотыка. Нават першароднага дотыка не мае да Маткі Божай. Нават і для яго гэта вось, што так як ён быў анёлам, і анёлам, які упаў, для яго гэта самае балючае, што не есть беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі. І ён будзе ў сэрцах нашых высмейваць гэта. Ён будзе ў сэрцах нашых над гэтым гэта паніжаць, прыніжаць, каб мы ад гэтага, каб мы не то, што не зразумелі, але не хацелі нават шанаваць гэтага, бо зразумець мы ніколі не зразумеем Бога, дарагія браты і сёстры. Ніколі, толькі на тым свеце. Але каб мы не шанавалі, вось для яго гэта самае балючае, не пашана Матцы Божай, не шанаванне. Поэтому стараемся, і раз мы поверили, раз гэта для нас одна из праўдаў веры, стараемся ушанаваць так, каб Найсвяцейшая Богородица таксама дапамагала нам і заўсёды заступалася за нас. Яна нават, я вчора распавядаў, яна нават у сваіх аб'яўленнях, якія ўжо прызнаныя касцёлам, сказала, што ў гэты дзень, у дзень беззаганнага зачацця Найсвяцейшай Богородицы спасылае асаблівыя ласкі, прыбліжае неба і зямлю вось у гэтую гадзіну ад 12 до 13 у гэты дзень. І няхай Пан Бог усемагутны нам благословляе. Амен. Вызнаем нашу веру, веру в одиного Бога, Айца Всемогутного, Створителя неба и земли, всего бачного и небачного, и в одиного Пана Иисуса Христа, Сына Божьего одинородного, Зайца народженного, перед всеми веками, Бога от Бога, светло от светла, Бога соправдного от Бога соправдного, народженного, а не створенного, одиносутного Отцу, ради якого все сталося, и Он для нас, людей, и для нашего избавления, зашел с неба и вчеловився от Духа Святого, Девы Марии, и ставший человеком, укрыжованный так само за нас, Понтским Пилатом, замученный и похованный, и на третий день воскрес поводле Писания, и взошел на небо, сядич праворучей
якому разом с Отцом и Сыном належить поклонение и хвала, який промовляв праз пророков, веру в один и святый католический апостольский костел, вызнаю один крест для отпущения грехов и чекаю воскрешения померных и життя вечного в будущем свете. Аминь. Про заступництва Христової Матці, якою Бог одарив особливою привілеєю, заховав до всілякої загани першородного граху, молимся о потребних ласках для всього Костьола і світу. Молимся за весь Костьол, каб він заховав свою беззаганність Христової обраниці. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за святаров, каб вони обуджали в людських серцях любов до Христа і Його беззаганної Маті. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за тих, хто для Христа живе у чистості, каб їх життя було дійсним знаком Божого володарства. Тебе просим. Вислухай нас. Молимся за дітей і молодь, каб Марія ховала їх душі від впливу деморалізації і безвір'я. Тебе просим. Вислухай нас. Молимся за тяжарних жанчин, каб вони отримали належную опеку і сподівалися на Божую допомогу. Тебе просим. Вислухай нас, Просим милосердного Бога пробачення грехов для Івана і области щасливої смерті для його. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Просим небесного володарства для Марії, Ярослава і Станіслава. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Просим Найсвятейшую Богородицю, каб випросила у Сина Свого Єсуса Христа, Святло Духа Святого, для тих людей, від кого залежить спинення воїнів. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молюся і прошу Бога за всіх, про заступництво Богородиці, за всіх несправедливо осуджених, особливо святаров. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Нехай Христос, Пан, благословляє всіх наших охвяродавців, нехай Матка Божа має їх у своїй опеці. Нехай Матка Найсвятейшая благословляє, і Отець Фабіян так само заступається за всіх наших, тих, хто допомагає нам на розкопках і допомагає нашій парафії. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Молимся за нас тут присутних, каб ми праздне вертання серця і покаяння імкнулися до поєднання з Христом. Тебе просим. Вислухай нас, Пане. Всемогутний вічний Боже, Ти заховав Маті Свого Сина від загани граху. Выслухай наши молитвы, учени, каб мы не привязывались до земных добротов и могли завсёды жить у Твоей ласцы. Праз Христа, Пана нашего. Аминь. Наши дары прими, о Боже, что складаем на алтарь Тебе. С верой и надеей, Пане, просим, а дары любую, хай душа Тобой живи. Дай познать нам волю Твою, Пане, хочем жить по воле слов Твоих. Без Тебе мы был мизерный морды, темры без Тебе блукаем, шлях нам освяти. Просим, дай нам ласку Твою, Пане, поможи нам до Тебе прийти. Хочем быть с Тобою в небе разом, Твою величие и могутность вечно хвалить. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру приняв Бог Отец Всемогутним. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення и хвалу имя Своего, а так само на користь нам
и всему костелу святому. Всемогутный Боже, прими избавенную ахвяру, якую мы Тебе складаем у день урочистости. Беззаконно зачатия Найсвятейшей Панны Марии. Мы верим, что Твоей лаской, якая все попередживая, Ты заховал ее от всялякого греху, и просим Тебе, прозрее заступництво, вызвали нас от всех провинов, праз Христа Пана нашего. Амин. Пан з вами, И с Духом Твоим. у гору серці. Основалась и мы до Пана. Подякуєм Пану Богу нашому. Голодна гита и справедлива. За правди годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойче, всемагутны вечны Боже, Ты захаваў Найсвятейшую Панну Марыю ад заганы першароднага граху і напоўні яе ласкаю, каб учыніць яе годнаю маці для Твайго Сына, пачаткамі вобразам касцёла яго беззаганнай абраніцы, якая зяе незвычайным хараством. Марія, найчыстейшая Панна, дала свету Сына, нявіннае ягнё, якое знішчыла нашыя грахі. Выбраная сярод іншых, яна выпрошвае ласку для Твайго народа і з'яўляецца для яго ўзорам святасці. Там разам з хорамі анёлаў мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючым. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля, полные хвалы Твоей, осана на вышинях, благословлю роды Той, кто приходит у имя Пана, осана на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, і справядліва хваліць Цябе ўсё Тваё стварэнне, бо праз Сына Твайго, Пана нашага Jesуса Христа, дзейснаю моцаю Духа Святого Ты ўсё ажыўляеш і асвячаеш, і няспынна збіраеш народ свой, каб ад усходу сонца да захаду складаў імені Твайму чыстую ахвяру. Таму пакорна молім Цябе, Пане, асвяці моцаю Духа Твайго гэтыя дары, якія мы прынеслі Табе на ахвяру, каб сталіся яны целам і крывёю Сына Твайго, нашага Пана Jesуса Христа, які нам наказаў здзяйсняць гэтую таямніцу. Бо Ён у тую ноч, калі быў выдадзены, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, благаславіў, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх і, падзяку Табе складаючы, благаславіў і падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Это великая таямница веры. Пане, успамінаючы збаўчую муку Твайго Сына, а таксама Яго цудоўнае ўваскрасенне ў небаўшэсце, і чакаючы Яго другога прыйсця, з падзякаю складаем Табе гэтую жывую і святую ахвяру. Узглянь, просім, на дар Твайго касцёла і прымі яго як ахвяру, якой Ты пажадаў быць уміласціўлены. Дазволь, каб мы, узмоцненыя целам і крывёю Твайго Сына, напоўненыя Духам Яго Святым, сталі адным целам і адным Духам у Христе.
Няхай Ён сам учыніць нас вечным даром для Цябе, каб мы змаглі атрымаць спадчыну з выбраннікамі Тваімі, найперш Найсвяцейшай Паннай Богородицей Марыяй, святым Юзефом, яе абраннікам са святымі апосталамі Тваімі слаўнымі мученикамі, святымі арханёламі Михалом, Рафалом і Габрыэлем, святым Казімірам і благословленым айцом нашим Фавіянам, і ўсімі святымі, пра заступніцтва якіх мы спадзяемся на Тваю неастомную дапамогу. Просім Цябе, Пане, няхай гэтая ахвяра нашага паяднання прынясе ўсяму свету супакой і збаўлення. Будь ласкавы вымацаваць у веры і любові касцёл Твой, які пілігрымуе на зямлі, са слугой Тваім папам нашим Францішкам, біскупам нашим Юзефом, з усімі біскупамі, усім духавенствам і усім народам Табою адкупленым. Будь милостивый до просьбы этой семьи, якая по Твоей воле стоит перед Тобою. О, добрый Ойче, ласкаво з'єднай з собою всіх рассеянных по свете детей Твоих, наших померлых братов и сестер, и всіх, хто у ласці Твоей дошел з этого свету. Милостиво прими володарство Твое, где и мы сподяемся быть, каб разом з ними завсёды радоваться Твоей хвале праз Христа, Пана нашего, праз якого дорваєш свет усялякими добротами. Праз Христа, с Христом и в Христе, Табе, Боже Ойче, всемогутный в едности Духа Святого, уся пошана и хвала праз усе веки и вечные. Амен. Бог так полюбил нас, что спаслал нам, як Збавителя Своего одинородного Сына, тому осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего штоденного дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, як и мы отпускаем виноватым нашим, и не вводь нас в спокусу, али избав нас от злого. Просим Тебе, Пане, збав нас от усього злого. Дай ласкаво супокою дни наши, да поможи нам у милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от греху и захованы от усяляка неспокою, чакали исполнение счастливой надеи и прися збавцы нашего Иисуса Христа. Бо Твое владарство и молодь, и хвала навеки. Пане Иисус Христе, Ты сказал апостолам Твоим, супокой покидаю вам, супокой мой даю вам. Просим, не зважай на грехи наши, але на веру костела Твоего, и будь ласкавый, згодно с Твоей волей, одарить его супокоем и едностью, и ке живешь и владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана, нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим. Передайте ближнему знак супокою, супокойства. Баранку положи, яки береш на себе краї світу. Змилуйся над нами. Баранку положи, яки береш на себе краї світу. Змилуйся над нами. Баранку положи, яки береш на себе краї світу. Одари нас упокоєм.
Ось баранок Божий, ось той, хто бере на себе грехи світу, благословлений, покликаний на вечеру ягоную. Пане, я не вартий, каб ти увайшов до мене, але скажи тільки слово, а буде уздоровлен. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременил белые гостые, собери мою тимру. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременил белые гостые, собери мою землю, огорни меня, как як ты стався хлібом, огорни меня, как як ты стався хлібом, поблагослови, як хліб подели, поміж тими, хто прагне, поблагослови, як хліб подели, поміж тими, хто прагне. Хліб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременил белые гостые, собери мою тимру. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременил белые гостые, собери мою тимру. А крышинки тыя, якія застануться, а крышинки тыя, якія застануться, раздай тым, хто не верить у своем прагнении, раздай тым, кто не верить у своем прагнении. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременил белые густые, собери мою тимру. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременил белые густые, собери мою тимру. Хлеб найтяжейший, огорни своим молчанием, скременил белые густые, собери мою тимру. Дякуєм тобі, Боже наш, молодий ось добрий. Дякуєм тобі, погані, алілюя. Дякуєм тобі, Ісус, за твою любов святую. Дякуєм
Помолимся. Пане наш Боже, нехай прийняти нам і сакрамент загоїть у нас рани, нанесені першородним грахом, до якого Ти заховав найсвятейшую від якого Ти заховав найсвятейшую Панну Марію, праз ласку беззаганного зачаття, праз Христа Пана нашого. Святий Архангеле Михайле, бережи. Будь нам обороною, супроть спокусов и пастом злого духа. Покорно просим, нехай его знищить Пан Бог, а Ты, князю войска небесное, моцею Божию, скинь у пекла сатану и інших злих духов, які разгубу душу свою во свете. Аминь. Дорогие браты и сестры, я хочу вам припомнить от 12 до 13, сегодня година ласки, коли кто хочет помолиться дома, и тут помолитесь, коли ласка в ваших интенциях, великие обещания несе Матка Божия, можно почитать, больше материалу есть, конечно, на польской мове, можно почитать на эту тему шмат у интернете. І нагадую, що сьогодні чи так само свято обов'язкове, стараємося не працювати, непотрібної праці, або працю, яку можна виконати завтра виконаємо. Сьогодні постарайтеся не робити. Пан з вами. и с Духом Твоим. Нехай благословить вас Бог Усемогутный, а Отец, и Сын, и Дух Святый. Аминь. Идите в супокої Христа. Дякуем Пану. Привітаємо найсвятейшую Панну словами, які я випромовив колись ангел Габриель. Вітай, Марія, повна ласки, Пан з тобою, благословенная ты между женщинами, и благословенный плод лона Твоего, Иисус. Святая Мария, Мать Божия, молись за нас грешных, теперь и в годину смерти нашей. Аминь. Фабияне, наш чудотворця, став причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворця, став причини оборонця, нам шлях збавлення покажи, край наш от лиха бережи. Фабияне, наш чудотворця, став
Радуйся, Мария, ласки полна, о Господа с тобой, благословлю